вечір усім! Привітання, дівчинки і хлопчики. Салют усім. Так. Чим зоймемся у гэты цудоўны вечір? Нестор, а давай одразу мультик поглядим и спать. О, як гэта, а пагуляць? А мы сёння ўжо ва ўсё перагуляць. Ой, так ужо і ва ўсё. Во все. Ужмурки, хованки, морский бой. У шашки, выбівалы, нават у камп'ютарныя гульні. Во все. Ого, і калі вы ўсё паспелі? А мы с самой раніцы, як пачалі, так цэлы дзень гулялі. І што, зусім не хочаце? Не, ну мы, вядома, не супраць, але ў што мы болей гульняў не ведаем. Тады прапаную самім прыдумаць гульню. Самім? Самім, мы ж з вами фантазёры. Фантазёры! Вось і будзем фантазировать. Давайте спачатку уявім, што мы з вами разам плывем на кораблі. Наперадзе мора. Злева мора. О, справа по борце рифы, лево руля. Ёстай! Капитан, наближается шторм. Так, ага, і сапраўды. Опустить ветразі. Капитан. Якія хвалі! Зараз перакулі! Нічога, трымайцеся! Наперадзе востраў! А где это мы? На востраве. Ой, як цікаво. А тут хто-небудь живе? Эй! Чуете нас? Мы трапили у крушэнне! Дапамажыце нам! Нікога. Ага, значыцца, мы трапілі на неабітальны востраў. А что теперь? Корабель наш потонул. Ой, няўжо мы назаўсёды тут застанемся. Так, спакойна, без панікі. Узгадайце Робінзона Круза. Ён шмат гадоў пражыў на неабітальным востраве і нічога, справіўся. І мы з вами справімся. Як? А где мы будем жить? А што мы будем есці? Ну, а вось, бананы растуць. Чым дрэнна? Вось так, о! Частуйцеся, калі Ой, ласка. бананы я люблю. Ой. Я люблю. І я. Вось, а з бананавага лісця мы пабудуем сабе дом. Прыкладна, вось такі. Ура! Бананы ёсць, хаціна будзе, пражывем, як Робінзоны. А яшчэ можна зрабіць вуды і наловіць рыбкі. Правильно. Ну что, Топа, у тебя клюе? Не! А у тебе, Тёма? І ў мяне не клюе. Чакайте. О, мне нехто трапіўся. О, цягні. Ёсць! Вось так, во! У мяне рыбка. А у мяне... Ой. О, яблыко. А у мяне чаравік. Ну нічога, Топачка, не сумуй. Закінеш воду зноў, словіш другі і будзе пара. А раптам нам стане холодно. Як мы сагрэемся? Ну нічога, здабудзем агонь. Вось, напрыклад, галінка і дошчачка. О, вось так. І глядзіце. Вось. Вось. Ёсць. У нас ёсць вогнішча. А давайте тады танчыць, як сапраўднае племя дзікуноў. Ха, давайте. Мы плылі і на востраў прыплылі. Тут ніхто не пражываў і хацін не будаваў. А ён цяпер звычайны, востраў абітальны. Здорово! Нестор, гэта самая лепшая ў свеце гульня. Я рады, што вам спадабалася. Ці ты раней быў, мы б дарма часу не гублялі. Цэлы дзень у неабітальны востраў гуляем. Глядзіце, наш Топа вершамі нават загаварыў. Толькі аднаго тут не хапае. Чаго?
Ну як ми на необітальному острові мультик глядеть будемо? А, добре. А ми зараз з вами наладимо антенну. Ось так. Криху подкрутим. О, чуєте? Глядите, сигнал пішов. Ага. Так, мультик починається. Ух ты, здорово! Глядім. Глядим, сябры. Эх, ну, вось і ўсё, сябры. Цудоўны дзень падышоў да свайго завяршэння. Ой, стаміліся мы сёння. Час рыхтавацца да адпачынку. Так, доброй ночи, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры! І цікавых прыгод у снах. Бывайце, маленькія. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.